те нижние не идут. Ну вот эти сухие, они вон еще. Какие-то себе. А, еще и тут. Можно к нам в конце подкинуть. За пару минут. Кто сюда придет перед выходом. Стол. Это у нас. Я тебе потом подкину. Потому что сейчас молитва будет пока. Время было. 55. Да, заберем коробку. На коробку. Все, пошли. Сейчас пойдем.
Нет, ну что хорошо. И смешно, что вот быстрее говорит. Хотите с планшета, с телефона, хотите, не знаю, в чате, возможности есть, да, то 6 лет еще.
похваленный Иисус Христос. Дорогие, распочинаем вігілію пасхальную. В эту пасхальную ночь освятляе воскреслый Христос. Это сапраўды вялікая ноч, бо ў ёй ацэньваем сакраментальным чынам моцай Духа Святога найважнейшую падзею у дзеях свету чалавецтва, якім быў пераход, Пасха ад смерці да новага жыцця праз уваскрасенне. Тая збаўчая таямніца ў літургіі гэтай ночы стане для нас рэальнасцю. Ажыццяўляюць яе для нас два пасхальныя сакраменты – хрост і Еўхарыстыя. Гэтыя два сакраменты з'яўляюцца цэнтрамі сённяшняй літургіі. Уся дынаміка пасхальнай ночы сканцэнтравана вакол новага жыцця ў Хрысце. І таму уся яе літургія поўная сімволікі жыцця. Святло, потым слова, потым вада і вячэра. Гэтыя знакі, гэтыя 4 знакі складаюць галоўны змест чарговых частак літургіі вігіліі пасхальнай. Зараз распачнецца першая частка літургія святла. Так як гэты агонь рассвятляе цемру і збірае нас вакол, так Бог, Езус Христос, рассвятляе цемру нашага жыцця. Праз хвіліну пойдзем за агнём, за пасхалам, які ёсць знакам з мёртвых паўсталага Пана. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Дорогие браты і сёстры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Христос перашоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх рассеяных па ўсім свеце сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на удзел у яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь. І праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага. Праз Хрыста, Пана нашага. Христос учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега. Яму належыць час і вечнасць, яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амен. Праз свае святыя раны слаўныя няхай сцеражэ і ахоўвае нас
Chrystus Pan. Amen. Światło Chrysta, jaki Światło Chrysta, jaki uchwalił was kroz, niechaj rozgoni ciemru naszych serców i duma. Rozpoczynaється процесія. За літургічної служби алтара пойде хор і всі вірні. Światło Chrystowa. Światło Chrystowa. Dziękuję Bogu.
Святло Христоwa. Дякуємо Богу. Узрадуйтеся ўжо хоры анёлаў в небе. Узрадуйтеся, Божыя слуги, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, опрамененая взнёслым бляском, Бога свяцила в Тебе промень с предвечного валадара. Целый свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. А вас прошу, браты наймилейшие, что захопляетеся ясностью святого полымя, каб разом со мною призывали милосердность усемогутного Бога. Няхай же той, хто без моих заслугаў учинил мяне своим слугою, наполнить мяне святлом, каб змог я узнести хвалу гэтай свечцы. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна і справядліва, усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца ўсемагутнага, і Сына Яго адзінароднага,
Jezusa Chrysta. I On sprawiedliwemu Ojcu zapłacił za nas ducha Adama i swój niszczył zapis starodawnej winy. Geta i jest tyja paschalne światy, podczas jakich zabiwają zaprawne jagniatka i jego krwią oświadczająca damy wiernika. Geta taja noc, u jakую Ty wywiał z Egiptu naszych prajców, synów Izraeliewych, i pasuchim dnie pierwiał praszczerwonaje mora. Geta taja noc, jakaja światlą wogniennego słupa, grachą rozsiejała ciemru. A sьогодні гетая ноч, усіх віруючих у Христа на всій землі, визволяє давніх провинів із мроку граху, вертає ласку і злучає у супольна святих. Гета тая ноч, у якую Христос, разорвавши путы смерти, переможцам выходить з подземних нетрав. Нічого б ми не тримали з дару життя, коли б не пройшло збавлення. О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка, о, якая невимовная любовь, как подкупить слуга Ты отдал Сына. O, zaprawdy, obowiązkowym był grzech Adama, bo jego zgładziła śmierć Chrysta. O, szczęśliwa wina, jaką zniszczył taki wielki Odkupiciel. O, zaprawdy błogosławionaja noc, bo tylko ona była godnою wiedzieć czas i godzinę, u jakую Chrystus powstał z mертвych. Geta taja noc, об якой написано, и ночь, як день, буде ясной, а так само ночь мое святло и моя роскоша. Святость этой ночи прогоняє злость, змиває провини и вертає ласку павшим. А засмученим радость знищає ненависть, яднає у згоді і скарає земные влади. У этую ночь полную ласки приймі, святий Ойче, вечоровую аквяру прославлення.
якую табе складае святы касцёл. Урачыста ахвяроўваючы рукамі сваіх слугаў гэтую свечку. Плён працы пчалінага рою. Мы ўжо ведаем значэнне гэтага васковага светача, які на ўшанаванне Бога запальвае яркі пломень. Хоць ён аддае частку свайго святла, аднак жа застаецца нязменным і нічога не губляе. Божы віцавоска, які дала працавітая пчала, каб утварыць каштоўную паходню. О, сапраўды благаслаўлёная ноч, у якую злучаецца зямное з нябесным, а справы боскія з людскімі. Таму просім Цябе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палы мне, рассеиваючы цемру гэтай ночы. І прыняты Табою, як прыемны водар, няхай злучыцца са святлом нябесным. Няхай жа ён палымне яжно да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца. Езу Христус, Твой Сын з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, і з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен, амен, амен. Знак агню, літургія агню нас вядзе да наступнага знаку, да літургіі слова. Цяпер выслухаем 4 чытанні старога запавету. Адказваючы на Божае слово, заспяваем псальм, а затым святар падсумуе малітвай. Хто можа цяпер прысесці, таксама ўсе тыя, хто злучаюцца з намі малітве ў сваіх дамах, таксама можна сесці, каб уважліва слухаць слова. Дарагія браты і сёстры, урачыста распачаўшы пасхальную вігілію, з паспакойным сэрцам паслухаем Слова Божае. Разважаем, як у мінулыя часы Бог збавіў народ свой і нарэшце паслаў нам свайго Сына як адкупіцеля. Молімся, каб Бог завяршыў пасхальную справу збаўлення і прывёў нас да поўнага адкуплення. Чытанне кнігі быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. І сказаў Бог: учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства.
Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго. Стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю. Пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассейвае насенне па ўсёй зямлі, і усялякае дрэва, плод якога рассейвае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і усялякаму нябеснаму птаству і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слова Божие. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Ты умацаваў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай, пакрыў яе, панад горамі ўзніклі воды. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Ты крыніцы пасылаеш у даліны, паміж гор цякуць яны, над імі жывуць птушкі нябесныя, і сярод лісця спяваюць. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. З вышыні сваёй ты поіш горы, плёнам спраў тваіх зямля насычаецца. Ты чыніш, што расце трава для жывёлы і расліны на карысць чалавеку, каб ён здабываў хлеб зямлі. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, твае справы, усё ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася тваімі стварэннямі. Благослови душа моя Пана. Няхай сыдзе дух твой і зямлю адновіць. Молимся.
Божа, ты дзівосна стварыў чалавека, і яшчэ дзівосней адкупіў яго. Просім цябе, умацуй нашую волю, каб мы маглі супрацьстаяць спакусам граху і сталі годнымі радасці вечнай. Праз Хрыста Пана нашага. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею: «Чаму ты усклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць. А ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора, і падзялі яго. І пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі. І пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіну мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякаем ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх. І убачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся.
коня і вершника яго скину у мора. Пан моя сила і моя песня, ён став моим збавленнем. Ён мой Бог, яго прославляю. Ён Бог Отца майго, узвеличу яго. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Пан могутний у боротьбі, яго ім'я всемогутний. Колясницы фараона і яго войска ён кінуў у мора. Лепшыя выры ягоныя потонули у чырвоным моры. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Бездань іх праглынула, яны зышлі ў глыбіні. Правіца Твоя, Пане, прославлена моцаю. Правіца Твоя, Пане, перамагла ворога. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Ты вывел народ свой і посадил яго на горы спадчыны сваёй, на месцы, якое учинил своим жыллем, Пане. У святыні Пана, якую звялі Твои руки, Пан валадар навеки і назаўсёды. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Молимся. Боже, і ў нашыя часы зяють даўнія Твае цуды, бо як раней Тваёю моцаю вызваліў Ты адзін народ ад пераследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзецьмі праіца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа праз Хрыста Пана нашага. Читание книги пророка Исаии. Твой Створитель, муж твой, Пан Магуццяў, імя ягонае, і Адкупитель твой, святы Ізраэля. Богом усёй зямлі ён будзе названы. Бо як жонку пакінутую і засмучаную духом кліча цябе Пан, і як да жонкі, адрынутай у маладосці, звяртаецца да цябе твой Бог. На малы час я пакінуў цябе, але з вялікай міласцю прыму цябе. У прыступе гневу я схаваў ад цябе на хвіліну аблічча маё, але ў вечнай міласэрнасці злітаюся над табою, кажа Пан, Адкупитель твой. Бо для мяне гэта як воды Ноя,
Калі прысягнуў я, што вадыное не прыйдуць больш на зямлю, так прысягнуў я, што не буду гневацца на цябе і дакараць цябе не буду. Бо горы знікнуць, і пагоркі захістаюцца, але міласэрнасць мая не адступіць ад цябе, і запавет спакою майго не пахіснецца, кажа пан, які спагадае табе. Няшчаснае, несуцешнае, якую кідаюць буры. Вось я пакладу твае падставы на рубінах і падмурак твой на сапфірах. Яшмаю аздоблю твае вежы, упрыгожу крышталём твае брамы. Усю агароджу тваю каштоўнымі камянямі. Усе сыны твае будуць вучыцца ў пана, і поспех сыноў тваіх будзе вялікі. На справядлівасці будзе твой моцны падмурак. Ты пазбудзешся ўціску, бо не будзеш баяцца. Пазбудзешся жаху, бо ён не падыдзе да цябе. Гэта Слово Божае. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў, і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывеў з адхлані душу маю. Ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Спявайце Пану вы, ягоныя верныя, памятайце пра святасць ягоную, бо гнеў яго трывае імгненне, а ласкавасць яго всё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пачуй, Пане, і злітуйся надо мною. Пане, будь мне дапамогай. Ты нараканне маё змяніў на танец. Пане Божа мой, буду хваліць Цябе вечна. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Молимся. Усемагутны вечны Божа, на хвалу імя Твайго памнож потомства, абяцанае прайцам дзеля іхняй веры. А праз ласку хросту павяліч колькасць сыноў Твайго абяцання, каб касцёл Твой спазнаў, што ўжо спаўняецца тое, чаго святыя даўніх часоў з даверам чакалі.
Праз Христа Пана нашага. Читание книги пророка Эзехиэля. «И скіравана было Слово Божие до мяне. Сыне чалавечы, дом Израиля жил на земле своей и сганьбил яе поводинами и учинками своими. Я спаслал на их гнев мой за то, что проливали кровь на землю, и знеславляли яе идолами своими, и раскидал их сирот народов, и они рассеялись по землях. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков, и пришли яны до народов, до яких пошли и ганьбили имя мое, показали про их, что это народ Пана, и что с земли ягоной вышли яны. И пошкодовал я святое имя свое, якое знеславил дом Израиля сирот народов, до яких пришел. Тому скажи дому Израиля, что так говорит Пан Бог. Не деля вас я зраблю гэта, а деля моего святого имя, якое зганьбили вы сирот народов, до яких пришли. Я свяжу великое имя мое, знеславленное сирот народов, у яких вы зганьбили его, и доведаются народы, что я Пан, кажа Пан Бог. Коли моя святость проявится у вас перед вачима ихними, и я возьму вас народов, и зберу з усіх земляв, и приведу вас у землю вашую, и окроплю вас водою чистою, и будете очищены от усього бруду вашего, и от усіх идолов ваших очищу вас. И дам вам сердце новое и дух новый, унутро ваше, и заберу сердце каменное с тела вашего, и дам вам сердце с плоти, и дух мой удыхну унутро ваше, и зроблю так, что вы будете ходить у законе моим, заховывать постановы мои и выконывать их, и будете жить на земле, якой я дал отцам вашим, и будете народом моим, и я буду вашим Богом». Это Слово Божие. Чистое сердце створил во мне Божа. Чистое сердце створил во мне Божа. Чистое сердце створил во мне Божа. И обновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего облича, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Чистое сердце створил во мне Божа. Верни мне радость спавления Твоего, и умацуй меня духом прихильным, научи меня правых шляхам Твоим, и безбожники до Тебе вернутся. Чистое сердце створил во мне Божа, бо Ты не прагнешь ахвяры, усе спаления хоть бы дал я, Тебе не сподобается. Ахвяра для Бога дух покорный, сердцем сломанным и покорным Ты, Боже, не
Молимся. Божа нязменная моц и вечное святло, глянь ласкаво на увесь костел святый, и здійсняючи одвечный намер Твой, усупокой исполняй справу человечего збавлення. Нехай увесь свет спознае и убачить, что Ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь, и все вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, ад якого усё взяло початок, які живе и владарить на веки вечные. Стары запавет знаходзіць сваё спаўненне ў новым. Праз хвіліну пачуем урывак апостольскага паслання і добрую навіну аб змёртвым паўстанні. Але перад гэтым выспеваем доўгачаканы гімн. Ён і будзе тым момантам пераходу ад старога запавету да новага. В гэты момант на алтары запальваюцца свечкі. І так, уже запальваюцца. І гэты момант і будзе тым нашым знакам пераходу ад старога да новага запавету. Uciszeni naszych serc prostawiam теперь Богу te prośby, intencje, z jakimi сегодня приходим на эту Eucharystię. Молимся.
Боже, Ты освятляешь гэтую найсвятейшую ночь, славою з мертвых паўстання Пана. Оживи у Твоим костеле дух Божьего сыновства, каб обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живей владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаны ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христос воскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху. Бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя. Хвалите Пана, бо ён добрый, бо навек милосердность ягоная. Няхай скажа Израиль, навеки милосердность ягоная. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Правица Пана узнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвешать справы Пана. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинил гэта, и дивная нова в очах наших. Аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Калі мінуў шабат, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся. Ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Яго тут няма. Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, пабачце месца, дзе быў пакладзены. Ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос і апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка, адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, яны пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачаць». Гэта слова Пана. No nie mogę сказать, что siadajcie, bo się to nie dadzim rady. Lubię o Chryście, braty i siostry. Сегодняшняя гамілія будзе складацца з двух частак. Сейчас не з одной не будзе, вот это же. Першая частка — гэта таямніца сённяшняга дня, таямніца літургіі. А другая частка — гэта таксама таямніца сённяшняга дня, толькі экзістэнцыяльная такая трошкі, якая бярэ пачатак сапраўды з той нашай штодзённасці, у якой мы все сёння апынуліся. Ну то распачнем тады так, каб ужо доўга не зацягваць, можа, ад гэтай першай. Ведаеце, у чалавека ёсць, думаю, заўсёды такая вялікая патрэба адчуваць сябе каханым. Думаю, кожны з нас згодзіцца. Для нас вельмі важна, каб нас любілі. І ведаеце, гэта не важна, змяняюцца пакаленні, але гэта застаецца. І не важна, сколькі нам гадоў, гэта неабходнасць любіць. Перш за ўсё кахаць.
вельмі вялікая. Это так натуральна ўпісана ў жыццё чалавека. А праявы гэтай любові могуць быць вельмі розныя. У абдымку, пацалунку, у прынясенню снядання ў ложак, ну, не ведаю, можа хтосьці там чыніць, у прасаванні кашулі, такім вельмі звычайных справах. Мы так напраўду праяўляем вось гэтую нашу любоў, якую мы маем. Любоў можа праяўляцца ў супольным шпацыраванні, узяўшыся за рукі, у романтычнай вячэры. Але таксама любоў праяўляецца, калі супольна разам цяжка сужэнцы, напрыклад, працуюць, каб адкласці якіясьці сродкі і купіць сваім дзецям усё тое, што яны патрабуюць, найбольш патрэбнае такое да жыцця. Праўдзівая любоў праяўляецца у супольным святкаванню юбілеяў, якісь важных падзей. Але яна таксама праяўляецца ў тым, што хтосьці сядзіць побач з хворым і нікуды не выходзіць. Праўдзівая любоў праяўляецца ў перажыванні супольным клопатаў, бедаў, якія мы сустракаем. Розныя бываюць гэтыя праявы любові. І, ведаеце, яны ўсе ствараюць той такі цудоўны букет, аб якім марыць кожная і кожны. Аднак такой найлепшай праявай любові з'яўляецца вернасць і прабачэнне. Бог, хана, любіць чалавека, і гэтым мы не сумняваемся. І гэтая любоў таксама Божая праяўляецца ў аднясенню да нас нават. Таксама вельмі ў розны спосаб. Але таксама найбольш такім, напэўна, адчувальным і так моцна нам патрэбным праяўленнем любові Бога да нас з'яўляецца ягоная вернасць і ягонае прабачэнне. Чытанне сённяшняй ночы з'яўляецца такім праглядам усёй гісторыі збаўлення. Гісторыя адносін чалавека з Богам. Гісторыя, калі чалавек быў блізка Бога, калі бавіў супольна час з ім, і моманты адыходу. Гісторыя вяртанняў і гісторыя здрадаў. І ведаеце, калі мы так глядзім на біблійную гісторыю чалавека гэтых адносін, то можам заўважыць, што гісторыя наша вельмі часта прасякнута пэўнай марнасцю, слабасцю. Але нашто нашмат большае і важнейшае тое, што у гэтай гісторыі мы бачым веліч самога Бога. Менавіта якая праяўляецца ў гэтай вернасці і прабачэнні. І цудоўна гэтую праўду нам сёння прыпамінае Ісая. Ён сёння гаворыць нам так: «Бо горы знікнуць, і пагоркі захістаюцца, але міласэрнасць мая, любоў мая не адступіць ад цябе». Варта трымаць гэты сказ дзесьці так моцна ў памяці, навучыцца яго. Таму што гэта заўсёды такі хіба найбольш просты спосаб, такі доказ вялікай Божай любові да нас, яго вернасці і ягонага прабачэння. Бо горы могуць знікнуць і захістацца пагоркі, але ягоная любоў да нас ніколі не знікне. Вось гэтай вернасці да кожнага з нас. І ведаеце, сённяшняя літургія змяшчае сабе момант аднаўлення абяцання Святого Хросту. Думаю, таксама вельмі важны. Менавіта гэта той момант у нашым жыцці, момант, калі нас калісьці там хрысцілі. Калі Бог нам сказаў, вось
пра гэту сваю праўду. І не толькі сказаў, але таксама гэтай сваёй любоўю да кожнага з нас дакрануўся, ачышчаючы нас, ствараючы нанова сваім духам, ствараючы як ужо Божых дзяцей, духоўных. І у той момант, калі калісьці нас там хрысцілі, напэўна, ён у аднясенні да нас сказаў дакладна тыя самыя словы, што горы знікнуць, і пагоркі затрасуцца, ці там зменяцца. Але мая любоў да цябе ніколі не адступіць, ніколі не зменіцца, назаўсёды застанецца такой вялікай, поўнай. Ведаеце, калі нараджаецца дзіця, калі мы яго хрысцім, то так сабе думаем, што там вырасце з яго, што з гэтым будзе. Напэўна, тыя бацькі, якія адно, другое, трэцяе прыносяць да касцёла са сваімі спадзяваннямі і думкамі адносна вось гэта, што ж гэта будзе за чалавек. І думаю, калі нас калісьці там хрысцілі, думаю, большасці, напэўна, дзесьці ў дзяцінстве, тоже нашы бацькі таксама думалі, што з нас там вырасце. Штосьці там вырасла. Кожны з нас тут прысутны ёсць сёння. І, напэўна, лёс чи жыццё кожнага з нас складаецца па-рознаму. Можа, часамі ў такой гармоніі і супакоі з Богам, а можа, часамі ў гэтых адыходах і вяртаннях. Але не гледзячы на гэта ўсё, можам быць пэўнымі аднаго. І думаю, што гэта вельмі важна, каб мы да гэтага вярталіся. Што Бог надалей, не гледзячы на тое, чы мы адыходзілі, чы вярталіся, чы мы загубляліся ў гэтым нашым жыцці, Ён надалей верны вось гэтым словам, якія выказаў да кожнага з нас, што хоць горы знікнуць і пагоркі захістаюцца, мая міласэрнасць не адступіцца ад цябе. І таму гэта вялікая надзея, і таму гэта вялікая моц для кожнага з нас. Вось гэта праўда і гэта разуменне, што не гледзячы на тое, што я магу загубіцца ў маім жыцці, а так часта, на жаль, стаецца, Бог верны сваім словам. Таму, як адказ вось на гэтую ягоную вернасць, на ягоную любоў да нас, мы сёння хочам аднавіць вось гэты запавет. Запавет з Богам. Той, які Ён з намі заключыў. І тое, які хочам мы сёння нанова вось так аднаўляць, ведаючы, што Ён верны гэтаму запавету. І спадзяецца, што мы таксама адкажам на яго нашай вернасцю, нашай любоўю. Бо горы знікнуць, і пагоркі захістаюцца. Але любоў Божая не адступіць ад нас, і запавет спакою яго не пахіснецца, кажа Пан, які спагадае нам. Гэта першая частка. Што ж можам сказаць, палову маем за сабой. А другая, вось жыцця ўзятая. У Вялікі чацвер давялося нам з князом Владзімірам размаўляць з адной дзяўчынай, якая цяпер знаходзіцца ў Каліфорніі. Ну, і яна дзелілася такім сваім досведам практыкавання, перажывання веры ў вось у гэтыя часы, у якіх мы цяпер знаходзімся. Можа, і сёння нас дзесьці глядзіць там, то перадаем прывітанне таксама. Ведаеце, яна казала так, што 3 тыдні таму нават і падумаць не магла, што касцёлы будуць зачыненыя, што калісьці прыйдзе, возьме за клямку і дзверы не адчыняцца. Кажа, яшчэ, дзякуй Богу, паспела перад гэтым паспавядацца. І сёння можа удзельнічаць у святой імшы толькі вось у такі спосаб, онлайн-трансляцыя ў інтэрнэце чи па тэлебачанні. На працягу ўжо апошніх 3 нядзель прынимае толькі духоўную камунію. І казала, што калі у чацвер вось бачыла, як тыя, хто тут удзельнічаў у літургіі, у святой імшы, прыходзіў, мог прыняць святую камунію
то вельмі моцна ўзрушылася вось гэта. Бо разумела, што весь мае ў сабе вось такое вялікае гэтае прагненне. Ведаеце, жыццё паказвае, што тое, што для нас здаецца такім паўсюдным і даступным, на жаль, можа вельмі хутка знікнуць. Вельмі хутка можам страціць тое, што здавалася такім даступным, паўсюдным. І што дзверы касцёлаў могуць быць зачыненыя. Яшчэ адзін вось такі чи прыклад, чи папросту гісторыя майго курсовага сабрата, які працуе цяпер у Аўстраліі. І на пачатку вось гэтай часе, як быў уведзены карантин у Аўстраліі, такі, што быў наказ закрыць усе касцёлы і ўсё. Не толькі што там, як у Польшы, напрыклад, 5 чалавек можа прысутнічаць. Літургічная служба алтара у нас вось было бы так. Іх не лічылі бы. А так толькі святар можа там прыйсці і адправіць святую імшу. І ён спаткаўся з такім вось гэтым момантам. Калісьці яшчэ ішоў, гэта нават не нядзеля была, такі звычайны дзень. Ён пайшоў у касцёл, увайшоў, зачыніў за сабой дзверы, і рыхтаваўся да адпраўлення святой імшы. І ў гэты часе хтосьці, бачучы, што ксёндз пашоў у касцёл, пачаў пробаваць адкрываць дзверы, зачыненыя, пачаў стукаць. І кажа, у той момант ён адчуў, не ведаю, такі змяшанне, але, кажа, аж таксама вось гэта такі слёзы, і разуменне, кажа, як ксёндз, які пакліканы да таго, каб несці Бога, каб вось удзяляць яго. І сёння кажу тым людзям, прабачце, але я вам не адкрыю касцёл. Я не магу, бо за хвіліну прыедзе паліцыя і папросту выпіша там штраф за гэта і будуць наступствы. Кажа, гэта як насколькі гэта незразумела і так далёка, ніхто не падумаў, што гэта можа вось так быць. Калі ўсё жыццё было толькі дзеля таго, каб наадварот вясці да гэтага алтара. І ведаеце, людзі, можна сёння сказаць, у якім сэнсе адчуваюць, што яны адарваныя як бы ад эўхарыстыі. Бо ўсё ж такі, нават онлайн-трансляцыя, напэўна, не дае вось гэта ўсёй паўнаты. Канешне, яна вельмі нам дапамагае. Але яна не заменіць, напэўна, вось гэтых пэўных адчуванняў. І ведаеце, такая зрэзаная кветка, якая нават пастаўленая ў ваду, яна і так мае дні ўжо палічоныя. Яна памірае. Так, яна яшчэ пастаіць, яна яшчэ будзе вось прыгожа, але мы ведаем, што просто яшчэ пару дзён яна просто завяне. А што будзе тады, калі з тымі, якія сёння вось, так як мы кажам, адрэзаныя чи адарваныя да эўхарыстыі? Ці таксама іхнае жыццё веры, таксама ўжо дні гэтыя веры палічаныя, чи ўжо змяншаецца, не памірае? Што будзе з намі, не ведаем. Можа, за тыдзень таксама станецца так, што скажуць, што ўсё, больш мы не можам збірацца нават на так вось цяпер на вуліцы. Не зможам разам адправіць у тую імшу, бо патрэба будзе, каб мы ўсе сядзелі дома. І трэба будзе таксама падпарадкавацца вось гэтаму. Цяжка можа з гэтым згадзіцца і прыняць, што вось гэта такое можа быць. Але ведаеце, гэты прыклад з разнай кветкай я ўжыў спецыяльна, але гэты вобраз неправільны у дачыненні да нас. Бо толькі можа так здавацца. У гэтым сцвярджэнні ёсць памылка ў тым, што мы, сутыкнуўшыся з зачыненымі дзвярыма, мы адрэзаныя ад эўхарыстыі, мы адарваны ад эўхарыстыі. І
паспрабую вось паказаць, чаму гэта не. Чаму, не гледзячы на тое, што можа мы не зможам, можа так стацца, не ведаю, можа і не, можа, даць Бог, мы будзем, магчы хоцяж так вось на дварэ, але можа так стацца, што не зможам, то не гледзячы на гэта ўсё ж такі мы не адарваныя. Апошняя энцыкліка святого Яна Паўла II мае назву «Экклезія де Эўхарыстія». І яна менавіта прысвечана Эўхарыстыі, і ў яе першым сказе абагульнена ўся сутнасць гэтага дакументу. Першы сказ. Першы сказ вось гэтага дакументу гучыць так. Экклезія де Эўхарыстія вивит. І так направда змяшчае всю сутнасць гэтага дакументу. Ужо ўсё остальное, то гэта так направда тлумачэнне вось гэтай першай праўды, якая тлумачыцца касцёл жыве Эўхарыстыя, альбо дзякуючы Эўхарыстыі. Касцёл жыве дзякуючы Эўхарыстыі. Але можна сабе запытацца, ну як можам мы жыць дзякуючы Эўхарыстыі, чи праз Эўхарыстыю, калі не можам удзельнічаць у святой імшы, калі не можам вось прынимаць святую камунію. Каб зразумець вось гэта, трэба было б, думаю, спачатку яшчэ раз сабе прыпомніць, чым ёсць касцёл. Канешне, не матэрыяльны чи будынак, але менавіта касцёл, якім мы гаворым, што як супольнасць вернікаў. Ведаеце, часамі ў гандлёвых цэнтрах, на якіхсьці пляцоўках дзіцячых, гульнявых, ёсць такая файная забава. Часамі гэта людзі маюць нават у меншым якісьці вымярэнні такім у сябе дома. Называецца сухі басейн. Это такая якосьці там, скажем, падобны вось форму, якой насыпана шмат такіх пластикавых кулек чи шарикаў. І для дзяцей гэта цудоўная забава, можна там туды прыгнуць і вельмі файна. Нават, думаю, і дарослыя, каб маглі, каб было гэта вялікае, то добра сябе бавіліся. Чаму менавіта вось гэты вобраз? Таму што гэты вобраз з'яўляецца такой процілегласцю, так направды, таго, чым ёсць касцёл. Бо колькасць, напрыклад, такі вялікім якімсьці такім басейнах тых шарыкаў, не ведаю, можа быць 1000, 2, можа 3. Можна сказаць, няхай будзе столькі, сколькі наших парафіянаў. Вось наша парафія, вось такая колькасць. Напрыклад, 2000, скажем. Тых, якія дзесьці там хаваюцца. І, ведаеце, гэтыя шарыкі ў гэтым басейне знаходзяцца вельмі шчыльна адно да аднаго. Яны вельмі блізка да сябе. Але не гледзячы на гэта, што яны так блізка, іх нічога паміж сабой не звязвае. Апроч таго, што яны знаходзяцца толькі ў гэтым адным басейне. Яны, не гледзячы на гэта ўсё, самі па сабе, можам сказаць. А з касцёлам дакладна наадварот. Усе мы з вамі паяднаныя ў адно. Менавіта ў гэтым і ёсць вось глыбіня і праўда таго, што не гледзячы на тое, што можа стацца так, кажа, што мы будзем пазбаўлены магчымасці пэўнай, вось так намацальна быць самім, то мы не адарваныя. Бо мы ствараем гэта адзінства, і тое духоўнае, але таксама і тое рэальнае. Гэта адзінства ў парафіі, адзінства, не ведаю, з усімі вернікамі Беларусі чи ўсяго свету. Вось менталітэт так гэта адбываецца. Бо калі цэлябруецца Эўхарыстыя, то яна здзейсняецца касцёлам. Не кімсьці там святаром, чи для кагосьці там. Эўхарыстыя здзейсняецца менавіта касцёлам. Гэта дзеянне касцёла, у імя касцёла і для ўсяго касцёла. І ведаеце, калі мы просім, напрыклад, справаць святую імшу,
не ведаю, за памерлую, напрыклад, бабулю Марыю, то ведаем мы пра гэта, ці не ведаем, хочам мы, ці не хочам. У гэтым часе, вось падчас гэтай святой мшы, мы таксама здзяйсняем гэту святую мшу за касцёл, за папу, за біскупаў, за святароў, за ўсіх нас, за ўсіх памерлых, ну і, канешне, за гэтую памерлую бабулю Марыю. Узгадаю папросту вось словы эўхарыстычнай малітвы. Другой, яны, кожны з іх мы знойдзем падобныя. Мы, як святары, молімся такімі словамі. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым, біскупам нашым, усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне. Ну і так далей. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі. Канешне, цудоўна, калі касцёл, гэта значыць вось вернікі, збіраецца супольна разам. Калі мы збіраемся вось у сваім храме, вось у гэтым касцёле, такім фізычным, калі молімся, калі цэлебруем сакраманты, прынімаем святую камунію і молімся аб гэта, каб гэта як найхутчэй вярнулася да ўсіх тых, хто гэтай магчымасці пазбаўлены, хто таксама сёння можа толькі з намі злучыцца вось з гэту онлайн-трансляцыю. Аднак, калі нават нешта нам у гэтым перашкаджае, менавіта вось збірацца супольна разам, ну, напрыклад, у такія звычайныя перыяды, гэта часамі можа праца, якую мушу я папросту ісці, наша хвароба, старасць, нямогласць, як цяпер эпідэмія, забароны, якія могуць быць. Мы ніколі не перастаем чэрпаць з Эўхарыстыі, бо мы надалей жывем дзякуючы Эўхарыстыі. І вось гэта тая праўда, пра якую хочацца сёння яшчэ раз падкрэсліць, што мы ніколі не адарваныя ад Бога. Святы Павел у пасланні да рымлянаў піша так, цудоўныя словы, якія напоўнены вось гэтай такой праўдай, гэтай такой моцай. Ласка, паслухайце. Ён пытаецца, хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, пераслед ці голад, галеча ці небяспека, ці меч? І далей так адказвае. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе і ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае, якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Нішто не можа адлучыць нас ад любові Бога. Мы працягваем жыць дзякуючы Эўхарыстыі, бо мы з вамі, гэта Божы касцёл. І пакуль мы ў касцёле, пакуль мы вось у гэтай супольнасці, мы заўсёды карыстаем з усіх тых ласкаў, якімі Бог адорвае там, дзе папросту гэтай Эўхарыстыя здзяйсняецца, там, дзе моліцца. І калі мы сёння молімся, бо маем такую магчымасць, то ласкі, якія і мы атрымоўваем, і тое, гэтая ахвяра, якую складае тут Езус Хрыстус, яна атуляе усіх тых, хто сёння гэтага папросту ўчыніць не зможа. А ад чаго варта было б, можа, адарвацца ў гэтым часе? Так мы говорим о тым, што ніхто ніколі нас ад Бога не адарвае. Але чаго мы самі маглі б адысці ад чаго? То гэта, ведаеце, у гэтым часе здаецца ад пошуку пэўных сенсацый, голасу такіх дамарожчаных прарокаў, тых розных аб'яўленняў, якія вось на гэтым будуюць вельмі часта. Можа, ад тых неправераных інфармацый, якіх таксама вакол нас вельмі шмат. Варта быць на дыстанцыі ад гэтага ўсяго. Гэта вельмі нам паможа. Варта было б нават адарвацца ад лішку той праверанай інфармацыі. Бо ведаеце, скажу вам адну праўду,
што ёсць жыццё яшчэ па-за каранавірусам, так naprawdę. І тое, што мы папросту самага радня глядзім, што там змянілася, то гэта не значыць, што ўвесь свет затрымаўся. Ёсць жыццё яшчэ па-за гэтым усім. І варта аб гэтым памятаць. Аб чым яшчэ варта было б паклапаціцца, то гэта тым навучыцца пазбягаць прывязанасці да граху. І зноў жа ж, святы Павел аб гэтым вельмі канкрэтна так гаворыць у пасланні да габрэяў. Маючы вакол сябе безліч сведкаў, скінем сябе усялякі цяжар і грэх, які лёгка аблытвае нас. І будзем цярпліва бегчы ў прызначаным для нас змаганні, гледзячы на Езуса, пачынальніка і завяршальніка веры. Скінуўшы з сябе грахі, гэты цяжар граху, будзе лягчэй кожнаму з нас бегчы. Гэта праўда. А трэба памятаць аб тым, што фінішняй лініяй будзе наша смерць. Але, не гледзячы на гэта ўсё, не трэба хвалявацца з гэтай фінішнай лініяй, бо за ёю ёсць жыццё. Христос воскрес! Правдою воскрес! Можна запаліць свечкі, калі ў кагосьці яны патушаныя. Міністранты таксама пададуць, калі хтосьці, можа, не мае яшчэ, ці ўжо згарэла за гэтую літургію. Калі ласка. Каля мяне ўжо стаіць міністрант з вадою. Хоць сёння у нас не будзе адбывацца цэлебрацыя хросту, але будзе асвечаная вада для хросту, якой будзем хрысціць у бліжэйшы час. Агонь, слова, цяпер вада, якая з'яўляецца істотным элементам, неабходным для жыцця. А таксама з'яўляецца тым знакам, распачынаючым Божае жыццё ў чалавеку ў сакраменце хросту. Тэалагічны сэнс знаку вады найлепш тлумачыць нам малітва падчас асвячэння вады для хросту, якую праз хвіліну пачуем спяваную з вуснаў ксяндза Олега. Там будуць такія словы: «Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства, і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага». Таму хрост і аднаўленне абяцанняў хросту займаюць значнае месца ў гэтай літургіі пасхальнай ночы. Навіта гэты сакрамент нас уключае ў пасхальную таямніцу Езуса Хрыста. В таких важных момантах заўсёды Касцёл просіць аб дапамозе і заступніцтве нашых братоў і сясцёр, якія ўжо цешацца хвалою Езуса Хрыста Воскрослага. У літанні, якую зараз будзем спяваць, папросім святых аб дапамозе у верным выкананні гэтага запавету, які будзем аднаўляць, які змяшчаецца ў сакраменце хросту. Пасля закліку святара распачнем спеў літаніі. Наймилейшее покорно просим у всемогутного Бога Отца, каб спаслаў свою ласку на гэтую воду, а тых, хто будзе у ёй адроджаны, прыняў у Хрысце, як сваіх усыноўленых дзяцей.
святые ангелы Божия, молитесь за нас. Святый Иоанне Крестителю, молись за нас. Святый Юзефе, молись за нас. Святые Петра и Павле, молитесь за нас. Святый Андрею, молись за нас. Святый Яне, молись за нас. Святая Мария Магдалена, молись за нас. Святый Стефане, молись за нас. Святый Игнаций из Антиохии, молись за нас. Святый Лаврентию, молись за нас. Святый Иозафате, молись за нас. Святый Андрею Баболя, молись за нас. Святый Максимилиане Мария Кольбе, молись за нас. Святые Перпетуя и Фелицита, молитесь за нас. Святая Агнешка, молись за нас. Святый Григорию, молись за нас. Святый Августине, молись за нас. Святый Атаназию, молись за нас. Святый Базилю, молись за нас. Святый Марсине, молись за нас. Святый Бенедикте, молись за нас. Святые Франтишку и Доминику, молитесь за нас. Святый Франтишку Скаверию, молись за нас. Святый Яне Мария Вианей, молись за нас. Святая Катерина Сиенская, молись за нас. Святая Тереза от Иисуса, молись за нас. Святый Казимиру, молись за нас. Святый Яне Павле другие, молись за нас. Усе святые Божия, молитесь за нас. Будь до нас литостивы, выбав нас, Пане, от усякого злого, выбав нас, Пане, от усякого греху, выбав нас, Пане, от смерти вечной, выбав нас, Пане, разутеловление Твое, выбав нас, Пане, про смерть и воскресение Твое.
почуй нас, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Божа нябачнай моцай, Ты здзейсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо там тая самая стыхія паклала канец загана і дала пачатак цнота. Божа, Ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаны. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым. А калі вісеў на крыжы, з яго боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога трымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства, і праз сакрамент Хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі і вечныя. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце Хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў жыццё новае. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святого Хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа
яго справаў і паабяцалі служыць Богу у святым каталіцкім касцёле. Адновім гэты наш запавет з Богам, які полюбіў нас до конца. Таму я пытаюся у кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае. У Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. У святую ноч паяднання неба і зямлі у Езусе Хрысце з радасцю просім Бога нашага Айца. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў свету ў воскресенне Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за пастыраў касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы провід. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто сея нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення ўмацавала ў іх надзею на перамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб за Еўхарыстыі яны чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб нашае жыццё было падзякую Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Помолимся таксама за Яніну, аб дар здароўя, дар Божага благаслаўлення і апеку Маці Божай для яе. Цябе просім. Молимся ва ўсіх інтэнцыях, якіх перажываем гэтую Эўхарыстыю. Молимся таксама за памерлых Яна і Міхаіла. Давяраем усе гэтыя інтэнцыі добраму Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш добры Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Твою любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Славца наш Христос воскрес,
смерти владу ён скрышит. Аллилуйя, рай небесный нам открыл. Аллилуйя, Христос научает жить. Аллилуйя, смерть Христовым не страшить. Аллилуйя, смертью завоевал. Аллилуйя, пекла одобрал. Аллилуйя, шлях открылся нам промыв. Аллилуйя, там, где Христос будем мы. Аллилуйя, кто с Христом тут на земле. Аллилуйя, будет с ним на вышине. Аллилуйя, Збавца наш Христос воскрес. Аллилуйя, мир и радость нам принес. Аллилуйя, Йону славе и красе. Аллилуйя, на земле спевайте все. Аллилуйя, Божию зявил любовь. Аллилуйя, дивных величных споем. Аллилуйя, сердце владу ён сгрешит. Аллилуйя, рай небесный нам открыт. Аллилуйя, Христос научает жить. Аллилуйя, смерть Христовым не страшить. Аллилуйя, смертью он завоевал. Аллилуйя, смертью пекла одобрал. Аллилуйя. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задатком вечного збаўлення. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць.
вярнуўшы нам жыццё, пра сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Бога. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего крестя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Дасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, біскупамі дапаможнымі Юрыем і Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Янам, святым Максімільянам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы
хвалили и прославляли Тебя праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пanie, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Пanie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, дарыть его супокоем и едность. Ки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Woś baranek Boży, woś той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Chrystus był ofiarowany jak nasza Pascha. To będziemy świadkować z prasnakami szczerości i prawdy. Alleluja.
песни радостно спевайте, дай жизнь веселый смех. У вопрос над водами, и он живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя, что для Бога важны строя, камень рожковый все, не скрывает злая воля, за что нам жизнью несет. Слыши Бога, постарался, да далеко намахался. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутный по натуре, что царит земли общай, вышел с гробу, снищил бури, беснародный володай. Варта покидала строю, небо лора и собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Славьте Бога все народы, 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 аллилуйя. Славьте Бога Его в святыне, славьте Его на небесные моцы Его рай, славьте Его за Его могутные справы, славьте Его за несмешную величь Ягоную. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы, аллилуйя. Славьте Бога все народы,
Молимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и в бесконце Твоей добрыни май ласку з'єднать усіх, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Віншуем усіх вас з гэтым святам, каханыя. В першую чаргу хочацца падзякаваць доброму Богу за дар вось гэтай урачыстасці, за дар гэтай святой імшы, за дар гэтай супольнасці, за дар добрага надвор'я, што тут нават пасхал не трэба было хаваць, ён добра тут гарыць нам. Таксама дзякуем доброму Богу за дар кожнага чалавека, які дапамагаў нам у перажыцці гэтых святаў, гэтай урачыстасці, літургічнай службе алтара. Дзякуем нашаму хору за гэтыя, не толькі за гэтыя дні, але на працягу, як заўсёды. Просто свята заўсёды ёсць аказія, каб падзякаваць. Бо ў нядзелю так заўсёды, як так ужо буднічна спяваеце заўсёды. Але у гэтым усім дзякуем шчыра вам таксама за гэтае ваше служэнне, што так ахвоча все прыходзіце. Дзякуем тым, хто дапамагаў нам у прыгатаванні нашай капліцы тут на вакольнай тэрыторыі, тым, хто прыбіраў, хто дезінфіцыруе нашу капліцу, тым, хто ўпрыгожвае яе. Дзякуем за ахвяры, якія складалі на кветкі, якімі таксама мы маглі ўпрыгожыць нашу каплічку на гэтай урачыстасці, на гэтай святы. Дзякуем за дар вашай малітвы, за трыванне ў гэтым часе. Тым, хто быў на літургіі, тым, хто з намі злучаецца онлайн-трансляцыі, іх таксама вельмі шмат. Усім вам дзякуй, таксама, што мы ствараем гэтую адзіную вялікую духоўную і фізычную супольнасць. Бо вы не адлучаныя, тое, што сёння казаў, ад Эўхарыстыі, ад Бога. Вы злучаныя праз вось гэты касцёл, праз тое, што касцёл здзейсняе, менавіта Эўхарыстыю, якой усе мы яднаемся ў адно. Сёння яшчэ будзе капліца адчынена, калі хто хацеў бы чуваць гэтую ноч да раніцы, каб па 6 гадзіне супольна разам прайсці ў гэтай рэзуррэкцыйнай працэсіі і таксама святочнай імшы, то, калі ласка, конечно, запрашаем. Першая заўтра святая імша о 6 гадзіне, працэсія і рэзуррэкцыйная святая імша. Наступная у 10:30, о 12 гадзіне і ў 13:30. Яшчэ раз зазначаем, што вечара святой імшы няма, так не адкладаем на апошнюю хвіліну, але калі хто збіраецца прыйсці, то, калі ласка, гэтай гадзіны. І святая імша будзе таксама на вонкі тут касцёла, на вуліцы будзе адбывацца. І таксама будзе трансляцыя. О 6 гадзіне будзе трансляцыя рэзуррэкцыі і таксама о 12 гадзіне традыцыйна вось гэта сума парафіяльная таксама будзе трансліравацца онлайн. Ну і яшчэ хочам скласці віншаванне ад нашай тут душпастырскай экіпы разам з сёстрамі. Яны хочам у першую чаргу пажадаць вам, каб вы дасведчылі, вельмі моцна адчулі ў гэты час, можа асаблівы гэты час, які мы ўсе перажываем, вось гэта час страху, час неупэўненасці, час пэўных такіх пытанняў, пошукаў, каб вы адчулі моц Хрыста з мёртвых паўсталага, што Ён жывы і да гэтага жыцця ўсіх нас кліча. Ён дае нам гэтае жыццё. Ён заўсёды побач з намі. Адчуйце Божую прысутнасць. Бог ніколі нас не кідае.
Гэта тая праўда, якая ў асаблівы спосаб таксама адзначаецца, перажываецца падчас гэтых велікодных святаў. Але таксама жадаю, каб і вы, і мы, і я таксама пачулі гэты заклік Хрыста, які кажа: не бойцеся. Ён заўсёды да нас кіруе ў розныя моманты, але таксама ў гэтым велікодным час будзе прыходзіць да нас і гаварыць: не бойцеся, я з вамі, я побач. Пакладзіце вось у ягоныя далоні, ягоныя рукі, увесь сваё жыццё, усе свае гэтыя клопаты, все тое, няхай гэта будзе такім досведам. Асаблівы спосаб гэтага, вось гэтага супакою гэтым усім, каб мы не накруцілі гэта ўсяго, не звар'яцелі ў гэтым усім, але засталіся вось тымі, якімі нас Бог стварыў. Ну але апроч гэтага, канешне ж, хочам пажадаць вам той велікоднай радасці. Гэта ў першую чаргу радасці. Сёння гэта прагучала вось гэтым аллелуя, у гэтых спеве ўжо, у гэтых малітвах, у гэтым усім. Гэта радасць Хрыста з мёртвых паўстала. Гэта радасць усяго касцёла. З таго, што нястомна Бог перамагае у нашым жыцці і нам гэтым дапамагае. Благаслаўлёных, шчаслівых, радасных вось гэтых святаў. У кругу блізкіх вернецеся дадому, вось будзеце. Можа, не ў вялікім такім кругу, бо не едзем у гэтай годзе дадому, у большасці бачым, што застаецеся тут, застаецеся ў Мінску. Але гэта духоўнае адзінства заўсёды ёсць. Між намі неба далі, так гаварыў наш заснавальнік. Паміж намі нема адлегласцяў так напраўды. Бо у сэрцы, у духу мы заўсёды адзінства. У Езусе Хрысце, у гэтым дары Эўхарысты мы ўсе адно. Няхай гэта будзе досведам кожнага з нас. Трэба кончыць. Дорогие наши святары, ксёндз Олег, ксёндз Владимир, дорогие сестры, сестра Кляра, сестра Агнешка, дозвольте нам таксама шчыра падзякаваць вам. Падзякаваць вам за тое, што вы ўвесь гэты час былі разам з намі, за тое, што служылі нам. І таксама цяпер запальвайце ў нас гэтую іскру, якая будзе адраджаць цяпло нашых душаў і таксама напаўняць нас святлом. Вялікдзень — гэта час надзеі, час радасці, таксама час адраджэння веры ў Хрыста, веры ў сілу Хрыста, веры ў сілы чалавека. Жадаем вам, каб гэтая святасць мёртвых паўстання надарыла супакоем, радасцю, дабрынёй. Менавіта яны становяцца такім крыніцай такой да умацавання духу. Няхай Пан Бог кожны дзень суправаджае вас. Няхай Ён беражэ вас ад усяго злога, адорвае дарамі Святога Духа, надае сілы ў пераадольванні цяжкасцяў, ну і таксама абавязкова дазволіць з упэўненасцю глядзець у будучыню. Ну а мы са свайго боку, як парафіяне, абяцаем вам нястомную малітоўную падтрымку. Христос уваскрос! Аллилуйя! Аллилуйя! Ну, святы ідуць і ўжо трываюць, таму таксама пасля святой імшы запрашаем літургічную службу алтара, дзяцей і моладзь, калі ёсць, да сясцёры, яны таксама яшчэ штосьці тут маюць перадаць. Ну, а ўсім вам няхай добры Бог благасловляе. І да заўтра.
Пан з вами. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас усімагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасення свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Каманде Ян Бай за онлайн-трансляцию, за этот час, что они служили нам все эти дни и далее будут працаваць это чыніць.